Максим Гарэцкі. Дзве душы. Раздзел 2. Поезд прыйшоў у Маскву са спазненнем. І прапаршчык Абдзіраловіч быў здаволены, што прыехаў уранні, а не ўночы. Нават шкадаваў пакідаць зацішнае купэ. Ноч мінулася так добра. Ехалі яны толькі ўдвох, у купэ першага класа, куды і яму дазволілі сесці як хвораму. Унізе грэбліва маўклівы панскай пароды гвардзейскі афіцэр, а на спальнай паліцы ён, прапаршчык армейскі. Шпарка імчаўся поезд сярод ціхой ліпнёвай начы. У расчыненае вакно блішчэлі далёкія рэдкія зорачкі з чорнага густога і цёплага бяздоння. Унізе за вакном хапаліся ўцячы назад курганкі і лагчыны з паснулымі кустамі, прыніклым нанач да зямлі жытам і араматнаю травою. Сунуліся аставаўшыся цёмныя стаўбы з дратамі, што плывуць патроху ўгару, то раптам скідаюцца ўніз і зноў то паволі, то баржэю сплываюць з мёртвым блісканнем ад святла ў акне. Некампанейскі папутнік Абдзіраловіча паважна зняў з сеткі падарожную лазобачку, звонка адамкнуў яе, дастаў пакуначкі з ядою, расклаў на століку, выцягнуў бутэльку і чарачку. Не ўважаў на троху нясціплы пагляд суседа з паліцы і пачаў апетытна, са смакам есці вялікі кавалак пражонага парасяці, хрупаў зарумяненай скурачкай. Потым нейкую дзічыну, тварожнічкі, піражкі. Доўга ачышчаў жоўтую, прыгожую, надта вялікую ігрушу і чмокаў, ад'ядаў буйныя сакавыя кускі. Абдзіраловіч пашуршэў газетаю, которая тхнула свежаю друкарскаю фарбаю, зморана паляжаў нейкі час у нерухомых мочках з выцягнутымі ўздоўж цела рукамі і неадназначнаю думкаю. Гвардзеец выцер чырвоны, мяккі, губасты рот. На верхняй голенай губе збоку чорная бародавачка, салфеткаю, з вялізнымі на ёй ініцыяламі пад каронаю, потым ручніком пульхлыя холеныя рукі і пачаў усё класці назад у лазобачку. Абдзіраловіч меў ваўчыны апетыт за ўвесь час лепшання пасля хваробы і цяпер надарма з ім змагаўся. Глытаў слюню, чуў нейкую знелюбеласць да гвардзейца, што сам не можа гэтак пад'есці. Закурыў папіроску і высунуўся ў акно пад прыемны халадок лёгкага дзьмухання ночы. Пасля месяца цяжкой хваробы ў дывізійным лазарэце, пасля мучэнняў і турбот на пазіцыі, дзе быццам у захвіцэнні быў даўнейшы, малады, хлецеў дух яго, пасля прыкра надакучлівай маруднасці на пунктах і вакзалах, доктарскіх камісіях ён з радасцю бясклопатным чуццём лёгкасці і спакою ў ачунялым целе углядаўся ў соннае поле і дыхаў араматам сена і красак. Яму здавалася, што ізноў адраджаецца да жыцця. Заварочаліся ўспаміны аб далёкіх гадах маленства, калі аднойчы ўцёк з двара ў поле, глядзеў, як косяць сена, абедаў з касцамі і качаўся на свежым пахучым сене, бегаў басанож па колкай сенажаці. Ах, як гэтыя думкі і гэтая прынадная ноч сярод палёў у грымячым поездзе, на мяккіх зыбкіх падушках. Ах, як ізноў захвалявалі яны сэрца, што ўзята ад зямлі і вечна туды да яе цягнецца, ёю вабіцца і да яе гукае сярод чужога і непрыемнага. Гвардзеец выняў коўдрачку, падушачку, пазваніў правадніку і з яго памаганнем асцярожна здзеў бліскучыя кволыя боцікі. Потым, адпусціўшы яго, раздзеўся, склаў сцеражліва фрэнч, скінуў з яго пухавінку, лёг, увінуўся і заснуў з маленькім свістаннем у носе. З грыменнем налятаў поезд на масты, паціху сіпеў пад гару, лёгка імчаўся па раўнядзе сярод чорных кучак хат і садоў.
дзе там, а там блішчэлі жоўценькім і ціхім вясковым святлом вакенцы, а далёка ў розных канцах чуваць было, гаўкалі сабакі ў невядомым рускім сяле. Летуцелася аб працы ў вольнай старонцы, аб дзеяльнасці. Усё здавалася цяпер харошым, ясным і духоўна нез'ясніма на словах зразумелым. Нават абраз грознага няправеднага бацькі, который адрокся ад народалюбца і апрашчоніка і быў рад, што яго выкінулі з універсітэта, нават ён не быў цяпер балючым яму зданнём. І, гледзячы на гэтага сытага, крывістага гвардзейца, ён з сумнымі думкамі нагадаў баявы участак свае роты ў Палессі, у лесе і балоце. Рота таяла, цынга і крываўка адменілі яе склад так скора. І ах, тыя часы, калі пад вясну запаланілі роту быўшыя жандары і кадравыя з запасных батальёнаў. І ах, тыя часы, калі велікаросы пабілі капітана Н, украінскага самасцейніка. І ах, тыя часы, калі мусіў з фальшам на душы ўмаўляць людзей, каб цярпліва знасілі гэтае абрыдлае жыццё. Ён пачуў прыкрасць і што чырванее, адэлі зараз уздыхнуў лёгка і спакойна. «Лепшаю», – казаў ён сам сабе, адхіляючыся ад вакна і кладучы замест падушкі шэрую шорсткую, але якуюсь люба блізкую шынель. «Лепшаю». Уранні пад Масквою прачнуўся ціхамірны, здаволены ўсім наўкола і сваёй доляю. А па небу хадзілі хмары, ужо курыўся ля закапцелых фабрычных комінаў дробны дожджык і часам гусцеў і буйнеў. У дождж прыехаў, шчасце, думаў сабе. Калі злазіў па сходнях на перон, заўважыў і пачуў, што дужэй ступаюць ногі, што не дрыжаць так, як там, палохаючы, дзе падсаджвалі яго ў вагон санітары Чырвонага крыжа. Абдаўся вакзальным клумам і сумятлівасцю. Беглі нашэльнікі, важка пхнулі вялізазны воз скрынак, вузлоў і кошыкаў. Дробненька стукалі ножкамі даўно нябачаныя гарадзянкі. Ціхамірны і здаволены сабою пазіраў на іх, уцяшаўся, што не чуе таго даўнейшага, што пачынаецца так салодка і прыгожа, а мае па сабе нуду і пусткі. У буфеце праштурхаўся сярод падарожнікаў і груду рэчаў да стала і прасіў чорнай крэпкай кавы. Белы тварык з бліскучымі чорнымі вачмі і пасмачкамі заўважыў напроці сябе і спакойна і лёгка адхіліў вочы. Збялелы, лёгкі і шчыры пасля хваробы. І пачуваў яшчэ на сабе той радасна вясёлы ціхі смех бліскучых дзявоцкіх вачэй. А не глядзеў і ўцяшаўся, што зрабіўся новым, другім. На галоснай, макраватай, клумнай сумятлівай вуліцы доўга дарма чакаў сярод сярдуючых і раздражнёных людзей. Прапусціў некалькі паўнюхтанькіх вагонаў трамвая. Быў, аднак, цярпліва спакойны і з цікавасцю прыглядаўся, ці няма чаго новага цяпер у часе волі на гарадской вуліцы. І нічога, заміляўся зусім. Хаця ж вознік быў не па кішані, хаця ж грошай было надта мала, і яго, зведаўшага ўсю салодкасць пралетарскага быцця, калі пагневаўся з бацькам, цяпер у шынелі афіцэра, хаця і не лічаць, можа быць, за ворага,
але не прымаюць і за свайго брата.